Вітаю вас, дарагія сябры. Я таксама далучаюся да праекту 100 беларускіх казак. Мяне завуць Лілія Воранова. Я жыву ў Даўгупілсе, у Латвіі. Я зараз вам раскажу беларускую народную казку «Зайкіна хатка», з якой мяне пазнаёміла ў дзяцінстве моя матуля. Яна рассказывала мне вельмі много казак, і ўсе яны пачыналіся вось так. Ходзіць бай па сцяне, нясе 7 лапцей, і дзяцёнку па лапцёнку, і жане, і сабе, баіць ці не. І я адказвала бай, і матуля мне кожны раз расказвала новую казку. А Зайкіна казка мне вельмі запомнілася, таму што моя дзявочая фамілія была таксама Заяц. Вось слухайце. У адным лесе жылі заяц і ліса, блізка друг каля друга. І вось прыйшла восень, і патрабавалася будаваць хату. Лісічка пабудавала сабе са снежку, а зайка з пяску. Прыйшла весна. У лісічкі хатка растаяла, а ў зайкі выстаяла. Лісічка прыйшла да зайчыка і выгнала яго з хаткі і стала сама жыць. Сядзіць зайка пад бярозкай і плачаць. Ідзе міма воўк і кажа: «Чаго ты плачаш?» «А як жа мне не плакаць? Пабудавалі мы хаткі з лісічкай. Яна са сняжку, а я з пяску. Прыйшла весна, у лісічкі хатка растаяла, а моя выстаяла, вось яна мяне і прагнала. Памажы падсабе гора гараваць», – кажа зайка ваўку. А воўк кажа: «Я пайду яе праганю». Прыйшоў воўк на парог і кажа: «Ідзі, ліса, ў лес, аддавай зайку хатку». А ліса ляжыць на печы і кажа: «У мяне хвост шорсткі. Як дам, так павалішся». Спалохаўся воўк і кінуўся бягом у лес. Сядзіць зайка пад бярозкай і зноў плачыць. Ідзе мядзведзь і кажа: «Ну чаго ж ты, зайка, плачаш?» «А як жа мне не плакаць? Была ў мяне хатка з пяску, а ў лісічкі са сняжку. Вось яе хатка вясной растаяла, а моя выстаяла. І лісічка прагнала мяне, і зараз там жыве». «Ну, тады я пайду яе выганю», – сказаў мядзведь. Прыйшоў у хату і кажа: «Ідзі, ліса, вон». А ліса як ляжала на печы, так і ляжыць і кажа: «У мяне хвост шорсткі. Як дам, дык павалішся». Спалохаўся і мядзведь і кінуўся ў лес уцікаць. Зноў зайка сядзіць і плачуць пад бярозкай. Ідзе Петя петушок і кажа: «А чаго ты, зайка, плачаш?» Расказаў зайка яму сваю бяду. «Ой, не плач, я лісу твою праганю», – сказаў Петя. Прыйшоў ён на парог і
крычыць: «Я пятух, чабятух, на кароткіх нагах, на высокіх пятах, нясу касу на плечах, хачу цябе, ліса, засячы». А ліса з печы кажа: «У мяне хвост шорсткі, як дам, так павалішся». Тут Петя прыгнуў на падлогу і зноў крычыць: «Я пятух, чабятух, на кароткіх нагах, на высокіх пятах, нясу касу на плечах, хачу лісу засячы». А ліса зноў як ляжала, так ляжыць. Тады петушок як прыгне на пяколак. Ліса спужалася і прыгнула на падлогу, а Петя за ей скок, яна за дзверы, а зайка дзверы ўзяў і зачыніў. Вось так і жывуць цяпер зайка і Петя удвух. На гэтым сказка і скончылася. Баіць ці не? Да новых казачных сустрэч. Да пабачэння, мае гледачы!